Добры дзень! Кожная пятніца родна сваё. І мне б хацелася, каб сёння да нас далучыліся аматары беларускай літаратуры. Мая Беларусь, край Дняпра і Палесся, празрыстых азёраў і рэк, айчына бунтарскай купалаўскай песні, што ў сэрца запала навек. Край фабрык, машын і сівой Белавежы са сцежкамі душных зуброў. Як Нёман магутны, як Нарач бязмежны і звонкі, як струны бароў. Як прыгожа гучаць беларускія вершы, беларускія словы. І мне захацелася таксама далучыцца да акцыі «Кожная пятніца роднае сваё» і прачытаць верш пра Віцебскую вобласць Петруся Броўкі. Зямля Беларусі, зялёныя долы, з крыніц тваіх чыстых пад шумнай вярбой зачэрпнулі думы Купала і Колас. На кожнай сцяжынцы іх песня і голас. З тваёю журбою і уцёхай тваёй, пад гоманы бору, куванне зязюлі, злажыў Багдановіч тут яркі вянок, і поле, і пушчы, і рэкі тут чулі, як цётка спявала, як марыў бядуля, як слёзы рассыпаў маці бурачок. Дзяўчынкі, я таксама хачу да вас далучыцца з вершам Васіля Жуковіча «Родны кут». Між лясамі ды азёрамі васільковыя палі. Я не ведаю, не ведаю прыгажэйшае зямлі. Льюцца песні жавароначкаў над прасторамі палёў, і даносіцца тужлівае развітанне жураўлёў.